Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць тое, што адбываецца ў краіне і за яе межамі у нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. А маім суразмоўцам сёння будзе кандыдат у прэзідэнты на выбарах 2006 года Александр Меленкевич. Добрый дзень, спадар Александр. Вітаю. Ну што ж, сёння менавіта той дзень, калі 15 гадоў таму прайшлі прэзідэнцкія выбары 2006 года. І я нагадаю афіцыйныя вынікі, якія агучыў Центр Выбаркам. Лукашенко на тых выбарах набраў нібыта 82,6% галасоў, Александр Меленкевич 6%, Гайдукевич 3,5%, Казулін 2,3%. Ну і на знак пратэсту супраць такіх вынікаў тады распачалася намётавы гарадок быў створаны на Кастрычніцкай плошчы. Спадар Александр, як вы сёння прыгадваеце тыя падзеі? Дакладней, якімі яны вам прыгадваюцца? Конечно, гэта такі эмацыйны уздым вялікі. Это вера ў тое, што мы можам. Яна ўзмацнялася, асабліва тады, калі па гарадах збіраліся на сустрэчы людзі з сотнямі, тысячамі у Гомелі на стадыён, які заблакавалі прывезеным спецыяльна снегам, сабралася 7 тысячаў. І нам здавалася сапраўды тады, што мы маем шанец на перамогу, але ўсё ж такі трэба ўлічваць, што твае сустрэчы праходзяць у асноўным з прыхільнікамі. Хаця былі і правакатары на сустрэчах, з імі прыходзілася змагацца. Але гэта была вельмі эмацыйная кампанія. Я думаю, что самая галоўная причина там не ў кандыдатах, не ў атмасферы гэтага года, а самое важное, что здарылася, апозіцыя практычна цалкам аб'ядналася. Толькі одна партыя не ўвайшла ў коаліцыю, одна партыя не прыўдзельнічала у кангрэсе, які аб'яднал усіх. І вот гэта аб'яднанне, конечно, дало вельмі вялікі штуршок да аптымізму. Я не шырокай публіцы палітычнай чалавек з грамадскіх арганізацый, з грамадскага сектора, не партыйны. Я адразу пасля кангрэсу некалькі тыдняў прайшло і набрал ужо 18% падтрымкі. Это показывае, что это велізарны патэнцыял кансалідацыя дэмакратычных сілаў. Я вот все ж таки вярнуся до того, что Александр Меленкевич гэта стаў ну таким вобразам адзінага кандыдата, якога абрала дэмакратычная апозіцыя для ўдзелу ў выбарах. Вот кандыдата дэмакратычная апозіцыя адзіны, але адзіным-то насамрэч Александр Меленкевич не быў. Чаму? Вот чаму не атрымалася сапраўды дасягнуць адзінства? Ну, я думаю, что гэта пытанне перш за ўсё да Александра Казуліна, які пайшоў асобна. Мы спрабавалі супрацоўнічаць у некаторыя моманты і даволі ўдала, але ўсё ж такі пытанне да яго і яго каманды, чаму яны не аб'ядналіся, і гэта была адзіная палітычная структура, якая выпала з працэсу. Некаторыя кажуць, што трэба і много кандыдатаў, это добра, таму што кожны працуе на сваю мэтавую групу, кожны расказвае праграмы, якія тым даспадобы, у кожнага сімпатыі розныя, аднаму падабаецца інтэлігентны, другому радыкальны. Але я думаю, што ва ўмовах аўтарытарнага рэжыму, асабліва такого жорсткага, як Беларусь, аб'яднанне просто абсолютно неабходнае. І вот этого неабходнага, ну, можна сказаць, што не было, але ўсё ж такі мы гэтага моцна не адчувалі. Мы збіралі, я як ужо казаў, вельмі много людзей на свае сустрэчы, людзі верылі. І плошча адбылася не таму, што сфальсіфікавалі выбары. Мы пра гэта казалі на кожнай сустрэчы загадзя. І калі прыходзілі ў вялікую залу, перапоўненую, казалі: вы ведаеце, мы знаем, што выбары будуць нечестныя, несправедливыя, што наших людзей у камісіі там на 70 тысяч чалавек, можа, з 3 чалавека ўзілі толькі. Не будут лечить реальные голосы. Мы пошли на выборы, как встретиться с вами, как сказать: давайте не будем бояться, давайте будем отстаивать право на годное жыццё. И это спрацавало, и мы запрашали на площадь, на кожной встрече. Но это можно было сегодня уже сидеть у турму на великий термин, потому что мы закликали до неподпорядкования формально так закону, який існував у той час.
Дарэчы, калі вы тады парушалі закон заклікамі прыходзіць на плошчу, ідэя намётавага гарадка, яна ў каго? Яна была спантанная ці ўсё ж таки прапрацаваная вот у штабе Александра Меленкевича? Яна не была спонтанная. Две группы рыхтовали наметовый городок. У нашем штабе это было. Але галоўную ролю адыграла, несумненно, коалиция молодёвых инициативов. Но мы супрацоўнічалі увесь час у организации гэтага городка. Гэта не просто, конечно, организовать, калі вакол стаяць люди ў цивільным, калі вакол стаяць люди с погонами и перашкаджаюць, и ты ведаешь, что будешь покараны за гэта. Але вот на дзіва на пачатку першых 2 дня нас не краналі. За выключением того, что не давали пронести там эти наметы на площадь, перешкаджали людей, которые приходили, приносили ежу, теплую вопратку, там, ті ковдры, их арестовывали, але такого збиття и там бульдозеров каких-то на площади аўтазакаў не было. Это было 2 дні першага протесту. Тому это, безумовно, было подрыхтованное все, это не спонтанное. И я одразу скажу, что мы лечили, что нас не пустят на Кастрычніцкую площадь. У штабе было пропрацавано поставить, коли нас не пускают, поставить наметы у парку Горького. Але удалось на другий день пронести гэтыя наметы, и отбылся наметовый городок. У апошні день перед разгоном было 35 наметов. Конечно, это не 100, не 500, але ўсё ж таки гэта першыню у Беларусі адбылася плошча, з таго пашло это слово плошча, як беларускі майдан, і нам не сорамна за тое, што гэты пратэст быў такі моцны, не гледзячы на рэпрэсіі вельмі сур'ёзныя. Гаспадар Александр, вось вы сказали, нас не разгонялі. Скажите, а вы асабіста хоть одну ноч у намётавым гарадку праначавалі? Первые 2 ночи мы с жонкой Инною были цалком. Первую и другую ночь не ходили спать, были разом с людьми. Нелегко, конечно, на ногах стоять и тем, что молодые, и тем, что старейшие. Потом на другие ночи, на 3-ю ночь мы уже пошли переночевать. Але у 5 годин раницы приходили и сказали: «Добрый день, вольная Беларусь». Мы активно удельничали, мы были за площу. Хотя скажу шчыра, что вот калі казаць про адзіныя и не адзіныя, у Александра Казулина была другая стратегия. Он не хотел гэтага наметового городку и закликал зайсці. У меня у штабе не было адзінства. Частка людей таксама была супраць того, решили, что это будет провокация великих репрессий. Я решение принял городку быть, и это не мое было решение. Я ходил поміж наметами и пытался у людей, а они были незадоволены таким пытанием. Чему вы тут? И вы готовы долго стоять? И они сказали: ну, а вот что мы почали, когда мы не собираемся стоять до перемоги. Ну, и смешно было показать лидерам, которые запрошали на площадь, а потом сказать: знаете, заходите, погуляли и хопить. Нет, с нашего боку этого не было. Ну, я не просто так спытаўся про тое, вот колькі вы там і ці былі ўвогуле ў намётавым гарадку, таму што, калі памятаеце, прапаганда дзяржаўная стварыла такі вобраз, ну ці спрабавала стварыць вобраз плошчы такімі малюнкамі. Гэта малады хлопец са шпрыцам наркотычным у руцэ і стосам порначасопісаў пад пахай. Так вот, ці бачылі вы там порначасопісы, можа разглядалі іх, скажаце, што за яны былі, і шпрыцоў шмат там бачылі? Шпрыцоў не было, водки не было, нават пива ніколі не было. І самадысцыпліна, самаорганізацыя, салідарнасць на плошчы была фантастычная. Яна была добра арганізаваная, і свядомасць тых людзей, што стаялі ў гэтым гарадку за новую Беларусь, свядомасць была вельмі высокай, і яны просто не пропускалі, кантралявалі. Была адцеплена гэтая частка с намётамі, і яны не пропускалі людзей, якія маглі зрабіць правакацыю. А сама правакацыя, якая была показана по тэлебачанню, што там наркоманы, проституткі, секс і так далей. Цікавы секс у намёце, калі на вуліцы там по 15 градусаў морозу. Это было знято адразу пасля таго, як забралі в аўтазакі пратэстоўцаў, і адразу знялі гэтыя кадры, а потым уже бульдозеры ўвайшлі і все это панічылі. Таму я
такое, но не на такім узроўні, хаця шчыра скажу, што ўжо тады вельмі много людзей разумелі, што это полная хлусня. Хаця не меў там яшчэ інтэрнэт такіх сетей моцных, як сёння, якія хутка данеслі гэтую праўду. Але я знаю добра ад сваіх знаёмых, далёкіх ад палітыкі, што занадта ўжо перегнула палку гэтая лукашэнкаўская прапаганда. Вот вы сказали такую фразу, что там где-то 7 тысяч человек, где-то вот на площади там колькі там десяткаў тысяч чалавек выйшла, і было адчуванне, што вельмі шмат людзей, што адзінства, што вот хутка пераможам, ну не перамаглі. І вот калі зараз глядзець з вышыні часу, колькі людзей зараз у 2020 годзе сотні тысяч выходзілі на вуліцы, і перамогі няма. Вот не думаеце, што вот які я быў тады наіўны, думаў, што вот гэтыя там 7, там 15, 20 тысяч выйшла, і вот хутка мы пераможам? Мы сапраўды верылі ў перамогу, і мы шчыра казалі, што прыйдзем на плошчу, нас будзе многа, калі мы пераможам страх, Лукашенко адыдзе. Такая вера была у многіх і ў лідараў таксама. Гэта аказалася не так. І прыйшло на плошчу, ну, па нашых ацэнках, а яны паходзяць з ацэнкі сілавых структураў таго часу, у нас і там былі людзі свае, яны ацэнілі як 34 тысячи. Ну, будем лічыць 30 тысячаў пратэст. Плошча была перапоўненая людзьмі, так што гэты пратэст як на той час вялікі. Першае скажам, ці магло быць больш, ці не магло быць больш? Ну, конечно, не магло быць, но шчыра скажам, што кожны, хто выходзіў на плошчу, як правіла, развітваўся са сваёй сям'ёй. І не толькі таму, што можа сесці, людзі ведалі, што могуць і страляць. І па нашых звестках на даху палаца Рэспублікі былі снайперы. І людзі сапраўды ішлі, перамагаючы каласальны страх. Гэта першае. Па-другое, ну, плошча не сабрала так много людзей, таму што гэта быў пік лукашэнкаўскай эканомікі. І мы в асноўным рабілі кампанію на людзей праеўрапейскіх, прабеларускіх, прадпрымальных, адукаваных, маладзейшых. У нас лозунг был «Свобода, правда, справедливость». Вот, до речі, усе три слова і сёння вельмі важныя для Беларусі, не вырашаны праблемы этой. Але ж таки большасць людзей, беларусаў, скажем, яны былі задаволены, раз пік эканомікі, самыя высокія зарплаты, раней такіх не было, а мы прапанавалі какие-то невядомыя такія маральныя каштоўнасці. Нават у Францыі з такімі лозунгамі выборы было б нелегко выйграць, там трэба пра сацыяльныя праблемы казаць. По-другое, ну вот некоторые кажут, Майдан, вот нам рассказывают по телебачению сегодня, что все по одной методичке, вот они все приходят, кровавые революции. Наш принцип был, это мирная революция, кольоровая революция у своей теории, это мирная революция, без радикализма. И мы собрали, конечно, меньше людей, чем Киевский Майдан 2004 года, а хотя мы ориентовались на их поспехи, и мы верили, что коли мы на початку соберем группу хотя бы там у 1000, у 3, у 5, потом люди будут подтягиваться, коли не будет репрессий. Их и не было в первые дни. Але вот этого не отбылося. Людей было меньше. Ну, не было еще настроя, потому что революция, я всегда это кажу, революция – это не призначенный час и дата, это про теракты, можно так сказать. А революция – это змены у головах людей. И тогда нас подтримало у вынику выборов, ну, может, 25-30%. Мы выбрали усю демократичную супольность Беларуси, ну, а на площади было столько, сколько есть. И апошнее я скажу, когда порівнювати нас с Майданом, а для меня это не соромно, а наоборот гонорово, потому что Майдан так само много зробил для Украины, хай еще нема полной перемоги демократии, свободы, коррупции, все ведомо. Але это был такой вельми великий крок до свободы в Украине. Але давайте ще раз скажем, в Украине, как прийти на площадь, треба было перемогчи не тотальный страх, а просто обыяковость, инертность, хтось за меня. И тому на Украине смелее люди выходили. Никто им не перешкоджал нават наметы ставить. Яны здымали в аренду палац профсоюзов, там и гроши платили за это. Техника огучивающая была вельми моцная, никто не перешкоджал на початку. Потом по-розному было. Тому ну, нельга паранойць. Кожная каляровая революция розная и у нашей краине, и во всех краинах, где они проходили, у кожной свои мэты, у кожной свой сценар. Наша была такая, як была. Я думаю, что это был первый выпадок, когда люди так моцна продемонстровали, что яны хочуць перамен.
хочуць еўрапейскага, хочуць інтэгравацца з Еўропай і хочуць, каб Беларусь была незалежнай. Калі ўзгадваць ўсё ж таки тыя падзеі, за што у вас асабіста вот гонар, ну так бы мовіць, ёсць чым ганарыцца, а за што, ну, можа, мучае сумленне, можа быць, прыгадваецца не вельмі прыемнымі словамі? Я думаю, што столькі гадоў прайшло даволі шмат, хаця для гістарычнага часу гэта яшчэ немного. Я думаю, самае галоўнае – гэта дэманстрацыя таго, што ёсць Беларусь незалежная, ёсць Беларусь свабодная, ёсць Беларусь, якая будзе адстойваць сваё права годна жыць. Это мы прадэманстравалі, хай нават такой колькасцю людзей. Дарэчы, мы кажам пра колькасць, а ў нас у дзень выбараў фактычна ўсе штабы у 74 гарадах практычна сидзелі ў СІЗО. Іх арыштавалі, каб яны не маглі ўзначаліць переезд у Менск, куды мы запрашалі пратэстоўцаў. Але вот это пачуццё, безумоўна, ёсць. Другое, што я скажу. Калі мяне абралі адзіным кандыдатам, это быў кастрычнік 5-го года, і мяне пачалі прымаць прэзідэнты, прэм'еры, там больш за 20 кіраўнікоў краіны, рэшце рэшт я з імі сустрэўся, распавядаў пра Беларусь. Большасць абсалютная гэтых кіраўнікоў і других палітыкаў гаварылі: скажите, а вы сапраўды хочаце жыць не з Россией, а з Европой? А вы сапраўды хочаце жыць у свабодзе? Ці вы знаете, што такое свабода? Вы ж Советского Союза. Як толькі плошча адбылася, пасля гэтага нідзе у Европе ні адзін палітык уже такіх пытанняў просто не задаваў. То есть в іміджавым плане Беларусь тады з'явілася, тыдзень показывали по тэлебачанню першай навіной намётавы гарадок і падзеі ў Беларусі. Это мы спрацавалі на імідж вонкавы. Але яшчэ больш важнае – гэта перакананне людзей унутры. Ніхто за нас не зробіць лепшае жыццё, толькі мы. І мы мусім яго адстойваць і за яго змагацца. Я думаю, што гэта таксама адыграла вялікую ролю, хаця, ну, яшчэ раз скажу, 1500 чалавек былі звольнены з працы. Каля 1200 прайшло праз СІЗА. Каля 5 студэнтаў выкінулі з універсітэтам. Вот калі казаць, што мне сорамна, можа не сорамна, мне непрыемна, мне горка, што мы не змаглі гэтым рэпрэсаваным дапамагчы. Студэнтаў больш-менш у асноўным дзякуючы праграме Каліноўскага, хаця тады і іншыя краіны прымалі тых, каго выгналі з універсітэтаў, мы дапамаглі. А вось уже людзям, якія згубілі працу, а кожны знае, як цяжка згубіць, асабліва ў малым гарадку, без сродкаў застацца. Мы спрабавалі рабіць этой праграмы, у асноўным у Польшу, але не кожны умее на будаўлі працаваць. Такія былі прапановы. І вось тым, каго звольнілі, дапамогі было значна менш. Я прашу прабачэння гэтых людзей. Но просто мы не богі, каб вырашыць усе праблемы. І кожны ішоў не таму, што яго заклікалі людзі, лідары, а ён шоў па зову сэрца. Калі мы ўжо сказалі, што вот Казулін быў неправы ў тым, што не далучыўся і пайшоў сваім шляхам, сваёй калонай, як это кажуць, што ўсё ж таки не атрымалася адзінага, што ён быў супраць намётавага гарадка і плошчы, то давайте, можа быць, з другога боку. А можа быць, вот Міленкевіч і яго штаб былі неправы, калі не далучыліся да паходу Казуліна і калоны пратэстоўцаў на Акрэсціна? Вот калі б далучыліся, можа быць, взялі па Акрэсціна і перамога была б. Ну, па-першае, это была неузгодненая справа пайсці на Акрэсціна, і мы пра это не размаўлялі гэта раз. Можна планы супольныя рабіць разам. Па-другое, я дазволіў сабе сказаць словы, якія многія судзілі, ну і зараз так лічу. Гэта была правакацыя. Правакацыя, якую зрабіў мужны Казулін. Сапраўды трэба было мець сілу духа, каб пайсці на Акрэсціна, ведаючы, што ты не вызваліш, але это такі жэст салідарнасці з тымі, хто сидзіць на Акрэсціна. А чаму я назваў салідарнасцю? Таму што гэта менавіта разбурыла ўсе шансы на пэўны перыяд супрацы з Еўропай. Чаму? Нібы такая вот мужная акцыя, а з Еўропай пасварыліся. Таму што ўлада жорстка разагнала, Казуліна асудзіла на неверагодны тэрмін, вялікі, абсалютна, сапраўды палітычны вязень,
Але пасля гэтага, пасля такой рэакцыі ўлады, адно з Еўропы, з дэмакратычным светам у нас перапыніліся. А як толькі яны перапыняюцца, рэпрэсіі ўзмацняюцца, як толькі яны перапыняюцца, праеўрапейскія настроі падаюць, таму што людзі думаюць, што нам не светіць з Еўропай супрацоўнічаць, будзе разгром у выніку структур дэмакратычнай супольнасці, палітычных партый, так і адбылося. Таму я лічу, што кожны кіраўнік, нават калі ён запрашае кінуцца на амбразуру, ўсё ж таки павінен думаць, што гэта людзі, і людзі могуць пацярпець. Бывае, трэба і на смерць пайсці, і кроў праліць за радзіму, але кожны раз гэта павінна быць моцна абгрунтавана. І я скажу, што ў выніку гэтага пахода больш за ўсё выйграла Масква, таму што зноў жа мы вымушаны былі інтэгравацца значна шчыльней з Крэмлём. Гэта так. І трэба проста рабіць тое, што дае не сіюмінутную сатысфакцыю, а дае шанец на стратэгічнае развіццё Беларусі. Моя ацэнка такая, і я застаюсь на гэтай пазіцыі. Дарэчы, Казулін сам выступіў, вот как-то ён зараз не выступае, но ён шчыра казаў, на ўсіх сустрэчах там з амбасадарамі, там з намі, з лідарамі, ён казаў, што яго падтрымлівае Крэмль. Ён казаў так. І казаў, што калі б Захад яго падтрымаў, ён быў бы такім кандыдатам, які задавальняе абидва бакі. Так не здарылася. Таму што Захад падтрымаў мяне, і не таму, што я прыгожы такі ось пушысты весь, а таму, што я быў легітымна абраны. Со мной сустракаліся тыя лідары, про якіх я казаў, таму што я быў легітымна абраны на кангрэсе ў 1000 чалавек. І яны са мной размаўлялі, калі Лукашенко нелегітымны, он тады ўжо быў нелегітымны, бо выбары нечестныя ў нас давно былі, то Міленкевіч, ён легітымны не прэзідэнт, канешне, але ён легітымна абраны той часткай грамадства, якая прадэмакратычная і хоча свабод. І таму вот эта легітымнасць і аб'яднанасць і працэдуры, якія у дэмакратычным супольнасці праяўляюцца, а яны вельмі важныя, калі мы кажам пра дэмакратыю, самі таксама мусім паводле іх дзейнічаць. Яны далі тады вельмі такі класны штуршок да інтарэсу да Беларусі, падтрымкі Беларусі. І я думаю, што гэта вельмі важна. Увогуле, для мяне аб'яднанасць апазіцыі дэмакратычнай, асабліва той амаль тоталітарнай краіне, як Беларусь, гэта абсалютная неабходнасць. Абсалютная. І глядзіце, вот калі мы потом в 2007 годзе правялі кангрэс, і на ім адмовіліся ад таго, што будзем выбіраць лідара. Просто будуць па чарзе лідары, вот самі паміж сабой, будзе такая пераемнасць, і адзін кіраваў паўгады, потом другі. Я был катэгарычна супраць, не адзін, Статкевич был супраць, Северинец был супраць. А чаму мы былі супраць? Таму што, глядзіце, пасля гэтага апазіцыя фактычна ні разу больш не аб'ядналася. У нас не прайшло пасля 2007 года ніводнага кангрэсу, які б інтэграваў нас. А праблем у краіне многа. Таму у 2010 годзе, напрыклад, таксама я не хацеў ісці на выбары. Галоўная прычына, пачатку хацеў, а потым не пайшоў, і галоўная прычына, таму што ніхто ні з кім не хацеў аб'ядноўвацца. Калі глядзець по вопыту і 2006 года і потым, вот як вы узгадали, 10 год, 15 год і гэтак далей, і глядзець вот на падзеі 2020 года і сёння, можа быць, гэта сведчанне таго, што сапраўды час вось гэтай, выбачаюся за это слово, там старой апазіцыі, там сышоў ужо час для з'яўлення нейкай маладой апазіцыі. Канешне, апозіцыя будзе мяняцца, таму што прырода гэта стварае. Прыходзіць новае пакаленне. Глядзіце, сёння вот у гэтых пратэстах такіх прыгожых, такіх натхняючых, якія зрабілі неверагодна цудоўны імідж Беларусі ва ўсім свеце і нас пераканалі, што нас большасць мы можам, все ж таки тут удзельнічаюць зараз людзі, якім давайте падлічым, якім калі было, напрыклад, 16 гадоў у 2006, то пасля гэтага ім зараз ужо 31 год. Гэта самыя актыўныя удзельнікі зараз вот гэтай кампаніі. А у 16 гадоў мала хто прыходзіў на тыя пратэсты. Прыйшло новае пакаленне. І гэта вельмі добра пакаленне, якое не жыло ў Савецкім Саюзе, якое нема пачуцця такого невольніцтва, людзі, якія ездзяць, яны ў інтэрнэце не глядзяць этого тэлебачання прапагандысцкага.
І гэтае пакаленне лічбавае, оно зусім іншае, таму Лукашенко так і адстаў моцна. Ён уже нікому не цікавы, ён чалавек мінулага стагоддзя. І што б ён не рабіў, нават калі прэпрэсіі яму трэба адыходзіць, ну, тут зараз яшчэ і рукі ў крыві. Таму новае пакаленне это выдатна, што яны прыходзяць, яно лепшае будзе. Але я катэгарычна супраць, што лічыць, што вот старое пакаленне, ах, вы вот там хадзілі па плошчах, па вуліцах і на дзень волі, і на выбарах, а дзе перамога? Это падыход, я скажу, што недальнабачны, потому что у Польши ніхто не дазволіць сказаць пра дысідэнтаў там 50-х гадоў, якіх былі адзінкі ў гэтай краіне, якая сёння дэмакратычная. Што ж яны тады не перамаглі? Перамога прыходзіць не толькі таму, што героі штосьці дэманструюць ці заклікаюць. І вот у гэтым сэнсе, безумоўна, трэба ўзаемапавага, падтрымка. Я думаю, што так званая старая апозіцыя сваю ролю адыграе, будуць выбары, первые реальные выборы, где будут лечить голосы. И вторая оппозиция отыграет свою роль, и партии будут многие отраджаться. Некоторые, может, не выживут, будут новые структуры. Але не трэба ставить крыш и попрокать один другого. Вот это самая великая помылка. Сказать, что вот ты кепский, я добрый, ты агент, а я не шпион. Гэта великая помылка, калі так робіцца. Ну і на заканчэнне, спадар Александр, хацелася б ўсё ж таки ваше меркаванне, ўсё ж таки ні плошча 2006, ні 7 месяцаў пратэстаў зараз 2020-2021 года пакуль не прывялі ні да нейкай змены улады, сыходу Лукашэнкі, і зараз вось гэтая ініцыятыва Ціхановскай праз галасаванне, ну плюс пратэсты, калі яны будуць, дасягнуць, дамагчыся перамоваў з Лукашэнкам альбо з прадстаўнікамі яго там ці нейкай апарата чынавецкага. Ці магчыма гэта? Як вы ўвогуле ставіцеся да этой ініцыятывы? Тут есть такі фактор характара Лукашэнкі. Лукашенко шчыра казаў, і ён гэта можа і выконваць, што я да апошняга патрона набоя буду змагацца за сваю ўладу. І ён будзе. Вот глядзіце, пратэсты мірныя, доўгія ў Арменіі змянілі кіраўніцтва краіны. Што яны не маглі зброю взяць у рукі? Маглі. Але прэзідэнт кажа, ці прэм'ер-міністр, што я ніколі не перейду гэтую чырвоную лінію, таму што як я буду жыць у гэтай Арменіі, якую я люблю. Вот Лукашенко таких слов не скажет, он скажет, что я так люблю, что любимую не отдам, на самой справе я так люблю уладу, что я не отдам. И треба разуметь, что у нас жорсткі аўтарытарны режим с кіраўніком цынічным, які будзе змагацца за уладу да апошняга, яго угаварыць на перамовы, можа толькі з лаяльнымі перамаўляцца або канстытуцыю мяняць, немагчыма. І гэта могуць быць розныя іншыя фактары. Напрыклад, праблемы ў эканоміцы. Гэтая ўлада ўжо завалівае эканоміку і заваліць, і будзе дэфолт, можа праз год, мы не ведаем, але яны давядуць краіну да ручкі. Гэта ўлада, каб падтрымку Масквы апраўдаваць, будзе прадаваць паволі беларускія прадпрыемствы. Гэта таксама магчыма. Я думаю, что тут система многофакторная, и лечить, что только уговорами это не отбудется, але даю уладе немного часу. Я не знаю, кольки. Я не знаю, коли и какой ценой, но перемога железно будет, потому что это закон природы. И еще раз повторю то, что сказал уже. Видите, я так у певний момент так само верил, коли у нас выходит там 200-300 тысяч, но не можем не перемогчи просто. Нас большесть, упершиню, нас значная большесть тых, что не хочуць жыць як раней, хочуць у заўтра, а не ў мінулае. Я думал, что есть шанец. Оказалось, что не. Оказалось, что нема важного фактора раскола номенклатуры. Розныя причины, зараз не маем часу разважаць пра чаму не раскалолася. Але ёсць фактары яшчэ і вонкавыя, яны спрацуюць. Але самае галоўнае, это беларускі народ, які зараз не полюбіць зноў дыктатуру. Толькі будзе павялічвацца кола людзей, якія хочуць жыць годна. І таму трэба набрацца цярпення, трэба пераходзіць да розных формаў працы. Гэта асвета, гэта адукацыя, гэта інфармацыя людзей. У інтэрнэце много-много працы ёсць, і просто працаваць на той дзень, калі прыйдзе перамога. Яна прыйдзе хутка. У Польшы 10 гадоў ішла рэвалюцыя салідарнасці. У Галандыі ў 19 стагоддзі 80 гадоў. У нас значна будзе карацей. Не трэба апускаць рукі, трэба працаваць. Хаця час, конечно, страшно.
тыя рэпрэсіі, што адбываюцца, тыя пасадкі, тыя тэрміны, пролітая кроў, ахвяры, якія былі, это, канешне, трагедыя. Трагедыя і адначасова вялікі аптымізм, што беларусы у выніку гэтай кампаніі сталі сапраўдным народам, адрадзілі сваю ідэнтычнасць. І зараз многае трэба зрабіць нам усім разам і быць аб'яднанымі. У нас вялікія шансы на тое, што мы будзем еўрапейскай беларускай Беларусю. Дзякуй вялікі, самі-то прагаласавалі? Я шукал, вот сёння шукал і прагаласую абавязкова. Что-то я на нашай ніве ўвайшоў, а там няма спасылачкі. Зараз знайду спасылачку, абавязкова прагаласую. Дзякуй вялікі. Александр Дзякуй вам. Міленкевіч, Зміцер Лукашук у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы.